а клубы падчас чарговага гульнявога тыдня не здолелі засмуціць варожых брамнікаў. А гэта значыць, што творчай групе АБФ-ФТБ было з чаго ўкласці чарт лепшых стрэлаў выходных. На пятым месцы гол MVP тура Зорана Марушыча, які адгукнуўся на перадачу партнёра з глыбіні поля і файна зафіналіў ўзаемадзеянне. Чацверты радок падзелі між Дыегай ды Александрам Ксенафонтавым, якія на пару прынеслі Віцебску нічыю з Батэ. Трэці радок за майстрам штрафных Лазарам Сайчычам, што забіў адзіны гол гарадзею ў браму Смалявічу. Другое месца адыходзіць Паўлу Савіцкаму, які не меў маральнага права сапсаваць выніковую перадачу Дзяніса Лапцева. Вікторыю ж на тыдні святкуе Дмітрый Камароўскі, які адной левай здабыў Іслачы нічыю з Рухам.